Сёння мы абмяркуем апошнія навіны прэзідэнцкай кампаніі ў Польшчы, а перад гэтым распавядзем пра аферу Collegium Humanum, у якой замешана нават некалькі кандыдатаў у прэзідэнты. Што гэта такое, распавядзем у новым выпуску падкаста «Зроблена ў Польшчы». З вамі зноў Максім і Кірыл, і гэта святочны выпуск. Кірыл, я толькі чытаю у загалоўках пра нейкі Collegium Humanum. Распавядзі, што гэта такое, бо там нейкая афера, наколькі я разумею, гэта нейкая навучальная установа, дзе нехта вучыўся, дыпломы то лі фейкавыя, то лі нешта такое. Гэта насамрэч такая навучальная установа, якая павінна была вучыць людзей, а высвятляецца, што яна проста гандлявала дыпломамі. І гэта насамрэч адна з найвялікшых афер апошніх гадоў у Польшчы, якая проста катком едзе па ўсёй палітычнай эліце гэтай краіны. Я ж правильна разумею, што гэта незвычайны універсітэт. То бок гэта не ВНУ звычайнае. Гэта ВНУ, якое апроч нармальных дыпломаў яшчэ, у сэнсе вышэйшай адукацыі, прапанавала так званая студыя MBA, так, то бок вось гэтыя менеджерскія курсы, якія дазваляюць пасля займаць высокія пасады ў карпорацыях. І ў чым скандал? У 2022 годзе высветлілася, што існуюць вялікія падазрэнні. Гэта высветлілі журналісты журнала Newsweek, якія правялі сваё журналісцкае даследаванне. І яны высветлілі, што ў гэтым ВНУ за адносна невялікія грошы і даволі хутка, цягам нават некалькіх дзён ці тыдняў можна было атрымаць вось гэты дыплом. І гэтым карысталіся польскія палітыкі. А ці правильна я разумею, што з'явілася нейкае новае патрабаванне для ці для чыноўнікаў, ці для топ-менеджераў буйных дзяржкампаній, каб у іх быў MBA? Наогул корень праблемы бярэцца адтуль, што ў 2017 годзе Права і справядлівасць увяло новы закон, згодна з якім тыя палітыкі ці ўвогуле проста людзі, якія хацелі займаць высокія пасады ў радах дырэктароў ці ў надзорных радах вялікіх прадпрыемстваў, дзе некай долей валодае дзяржава, што патрабаваннем было, каб яны мелі дыплом аб сканчэнні курсаў MBA. Адначасова з гэтым у 2018 годзе Права і справядлівасць правяло рэформу мясцовага самакіравання, згодна з якім віцэ-прэзідэнты, віцэ-бургамістры гарадоў атрымалі паніжэнне сваіх заробкаў. І вось з гэтага расце ўся праблема, якая была пасля. А якая сувязь у паніжэнні заробкаў з тым, што на пасадах патрэбен MBA? Так, і тут ёсць вельмі цікавы схематоз, які прыдумалі органы мясцовага самакіравання. Амаль што ў кожным горадзе існуюць нейкія прадпрыемствы з дзяржаўнай долей уласнасці. Закон забараняе, напрыклад, прэзідэнту ці віцэ-прэзідэнту горада займаць такую пасаду ў сваім горадзе, але можна ў суседнім. І ўжо даволі даўно існуе такая схема. Улады розных гарадоў, розных населеных пунктаў працягваюць сабе руку дапамогі і замяняюцца. То бок ты будзеш у мяне у прадпрыемстве сядзець, засядаць, а я у цябе. Так? То бок, гэта не тое, каб карупцыя, так, это такі дадатковы заробак, скажам так. Вось у 17 годзе, у 17 годзе, калі было ўведзена патрабаванне, каб мець гэты дыплом, то паўстала пытанне, а што рабіць? Кожны хоча мець дадатковы доход, але проста так гэтае правіла не абыдзеш. І у 18 годзе ў Варшаве адкрылася школа Collegium Humanum, якая называецца Główna Szkoła Menedżerska, то бок галоўная менеджерская школа, якая павінна была быць звычайным ВНУ, але таксама вось рабіла гэтыя курсы, якія дазвалялі атрымаць гэты дыплом. А яна была створана менавіта вось пад гэты закон, умоўна кажучы, ці не? У дадзены момант ідзе следства, і увогуле так не да канца вядома, ці увогуле з самага пачатку мэтай вось было стварэнне такой карупцыйнай, скажем так, схемы, але шмат што на гэта ўказвае, і я думаю, што ў нейкай там перспектыве мы дакладна пра гэта даведаемся. І ты сказаў, што ў гэтым замешана ўжо шмат людзей. У 22 годзе, вось калі Newsweek апісаў гэтую сітуацыю, гэтую схему, скажем так, то ўжо ў той момант пачалі трапляць у СМІ дакладныя прозвішчы, там сярод якіх быў, напрыклад, брат Даніэля Обайдка, які займаўся
займаў пасаду прэзеса ПКН Орлен, так, вось гэтай найбуйнейшага польскага дзяржаўнага прадпрыемства, так. Гэтым, канешне ж, зацікавілася ЦБА, то бок Цэнтральнае бюро антыкорупцыйна, вось, якое пачало сваё расследаванне. Сапраўдны выбух адбыўся на пачатку гэтага года, у лютым. Ось, калі ЦБА арыштавала рэктара Collegium Humanum, таксама яшчэ, калі не памыляюсь, 6 ці 7 асобаў з ім звязаных. Ось, і абвінавачванне, насамрэч, вельмі сур'ёзнае. Гэта кіраванне злачыннай групіроўкай. Ось, і таксама хабарніцтва. Ось, там агулам ішла гаворка пра мінімум 1 мільён злотых. Ось. Рэктар патрапіў у арышт, прасядзеў у арышце больш за паўгады. У Польшчы гэта называецца арышт выдобывчы, то бок чалавека саджаюць у арышт дзеля таго, каб весці дапросы і выцягваць яго інфармацыю. У апошнія месяцы мы ўжо пабачылі некалькі, як мінімум, арыштаў, якія былі гучныя, і там былі такія прозвішчы вельмі цікавыя. Дарэчы, мы пра адну з такіх асоб ужо размаўлялі, гэта Рышард Чарнецкі, той пан, які ездзіў у Брюссель на скутары і трактары. Патрэбен MBA, я думаю. Так, ён, дарэчы, вось цесна звязаны з гэтай аферай, бо ён меў дапамагчы вось гэтаму ВНУ, Collegium Humanum, адкрыць свой філіял ва Узбекістане. Ось, так, і лабаваў інтарэсы, канешне, не за бясплатна. Але следства ідзе, канешне, і паглядзім, як яно будзе далей. Што за палітыкі замешаныя ў гэтай справе? От права до лева, так, усе амаль што палітычныя сілы патрапілі пад удар. Грамадства насамрэч крыху ў шоку, бо гэта чарговы раз паказвае, што вось падзелы ідэалагічныя гэта адно, але калі вось гаворка пра карыта, то усе, скажем так, у единым парыве гатовыя працаваць разам. Сярод арыштаваных, канешне ж, вось з апошніх тыдняў гэта прэзідэнт Вроцлава Яцек Сутрык, якога затрымалі о 6 гадзіне раніцы, ЦБА забрало яго з дому. Здаецца мне, што ў гэты жа дзень увечары яго выпусцілі, але абвінавачванне ён атрымаў. І абвінавачванне таксама, вельмі сур'ёзнае. Па-першае, гэта пакупка дыплому, ось, што само па сабе з'яўляецца ўжо злачынствам. І махлярства, бо ён, дзякуючы гэтаму дыплому, зарабіў у прадпрыемстве ў іншым горадзе 230, калі не памыляюся, тысяч злотых. То бок, добрыя грошы, скажем так, я думаю, кавалерку ва Вроцлаве, можа, мікракавалерку можна нейкую там ужо набыць. Але на гэтым, канешне, не канец. Ось, па-першае, Яцек Сутрык — гэта чалавек не тое, каб з вельмі сціслага асяроддзя грамадзянскай платформы, але дакладна чалавек, які з падтрымкай грамадзянскай платформы стаўся ўвогуле прэзідэнтам Вроцлава. Плюс ён, напрыклад, падтрымаў за дзень да Рафала Часкоўскага. Так, за дзень да арышту ён падтрымаў Рафала Часкоўскага, і нават былі ўжо каментатары, якія там казалі, што гэта такі пацалунак смерці крыху, так. Калі бы на гэтым скончылася. Але не. Гэта афера, яна расцякаецца вось проста па ўсіх навокал, і дайшла чарга да іншага кандыдата ў прэзідэнты Польшчы. Шыман Галоўня. Так, Шыман Галоўня, журналісты, апять Ньюсвік. Гэта няшчасны Ньюсвік, які перашкаджае жыць Шыману Галоўне, высветліў, а дакладней ягоная журналістка, што падчас працы ўвогуле над журналісцкім расследаваннем увесь час згадвалася фамілія Шымана Галоўня. І што ўвогуле сярод кіраўніцтва гэтага ВНУ яны ганарыліся, што вось такі ў іх ёсць студэнт. Вось глядзіце, вось Шыман Галоўня нават. Грамадская думка, публічнасць была крыху ў шоку, бо Шыман Галоўня, чалавек, які вось пазіцыянуе сябе як такого крыштальна чыстага чалавека, палітыка, які прыйшоў у палітыку, каб усё змяніць, каб усё стала так, як павінна быць, так, на ягоную думку. І ён мусіў тлумачыцца. З ягоных словаў вынікае, што ён нібыта нават падаў туды дакументы, бо у яго няма вышэйшай адукацыі, у Шымана Галоўня. Так. Ён вучыўся на псіхалогіі, але не скончыў. І ён падаў там дакументы, ужо мусіў пачаць вучыцца, але да яго дайшлі чуткі там ад розных іншых людзей, што
не трэба гэтага рабіць, што не так усё там чыста, вельмі вялікія там падазрэнні ёсць наконт гэтага ВНУ. Вось, але трэба падкрэсліць, што ён не ішоў на MBA, ён просто хацеў дакончыць вучобу, так? І што ён увогуле, з ягоных словаў, нібыта ўвогуле там ніколі не быў, што ён папрасіў сваю давераную асобу са сваёй партыі, якая завезла ўсе паперы і так далей, і ён нават ніколі не заплаціў за вучобу. Ну і гэта праўда. Ці гэта праўда, пакажа следства, канешне, вось так. Але, скажам так, сярод каментатараў палітычных і такіх даволі сур'ёзных асобаў, там прафесароў нават, якія маюць, напрыклад, доступ да розных баз даных студэнтаў і так далей, яны кажуць, што ўсё выглядае так, што нібыта можна верыць. Прынамсі, Шымон Галоўня ніколі, скажам так, ніколі не спаткнуўся ў сваёй версіі, у сваіх тлумачэннях, так, заўсёды і шмат месяцаў таму, і цяпер ён кажа адно і тое ж. Так, то бок нідзе не змаглі знайсці нейкую лазейку, так. Іншая справа з іншым палітыкам, які займае высокую пасаду ў Сейме, гэта Кшыштаф Босак. Канфедэрацыя. І віцэ-маршалак Сейму, калі не памыляюся. Віцэ-маршал Сейму, так, і адзін з лідараў канфедэрацыі. Тут справа крыху горшая, скажем так, бо ён пачаў путацца ў сваіх паказаннях. Ось. Некалькі месяцаў таму ён казаў, што ён фактычна падаваў там дакументы, ось, што хацеў вучыцца, але не вучыўся. Здаецца, мне нават сказал, што ніколі там не быў, але дакладна не здаваў ніякіх экзаменаў і гэтак далей. І пару тыдняў таму ён ужо сказаў зусім іншае. У інтэрв'ю журналістам сказаў, што ён 2 семестры там адвучыўся і нават здаваў экзамены пасля 2 семестраў. То бок, разумееш, ёсць спрэчнасць, так? Паўгады таму ты кажаш адно, цяпер кажаш іншае, даверу няма. Магчыма, ён за гэтыя паўгады паспеў схадзіць у універсітэт, не? Не можа такое быць. Пакажа следства. Пакажа следства. То бок, увогуле, гэтая справа, гэта тая справа, якая ў дадзены момант цягнецца. Ці можа на гэтым выйграць незалежны кандыдат Караль Наўродскі? Дакладна можа, бо сярод скажем так, людзей, які ўжо атрымалі абвінавачанне, ёсць людзі з партыі, якая зусім не звязаная з незалежным кандыдатам Каралем Наўродскім, то бок справа і справядлівасці. Сярод якіх, напрыклад, Караль Карскі, таксама Рышард Чарнэцкі. Рышард Чарнэцкі, які ўжо з абвінавачваннем, так і ягоная жонка таксама, таму там усё сур'ёзна. А што будзе далей, паглядзім. Усё залежыць ад вынікаў працы ЦБА і як яны будуць сябе паводзіць. Тады мы пераходзім да абмеркавання іншых падзей прэзідэнцкай кампаніі, а вы пакуль поставьте відео на паузу, поставьте лайк, напишите комментар, натисните звоночек, каб вам приходили паведамления об новых выпусках, и подписывайтесь на нас абавязкова. Наколькі я разумею, адно з галоўных такіх палітычных падзей пачатку гэтага месяца гэта канвенцыя Рафала Часкоўскага, дзе ён прадставіў сваю праграму. Распавядзі, што там было і што трэба ведаць. 7 снежня ў Глівіцах адбылася вялікая канвенцыя грамадзянскай платформы, дзе ўвогуле быў афіцыйна прадстаўлены кандыдат у прэзідэнта, то бок Рафал Часкоўскі. Я паглядзеў гэту канвенцыю і першае, што звярнула ўвагу, это тое, што яна была зроблена ў вельмі амерыканскім стылі. Вялікая заля, запоўненая вялікай колькасцю людзей, сцяжочкі, вялікія экраны, вялікі проста аграменны экран, і нават стылістыка ўвогуле вось лагатыпу Часкоўскі 2025, яна такая вельмі амерыканская. Падчас самой канвенцыі былі две знакавыя прамовы. Першая гэта прамова прэм'ера Дональда Туска, які прадставіў Рафала Часкоўскага. Ягоная прамова была даволі сур'ёзная, і было бачна, што Дональд Туск разумее павагу сітуацыі для яго. Ось, бо, скажем так, не сакрэт, што для яго гэтыя выбары гэта быць альбо не быць. Ось, і ён здае сабе справу, і ягонае асяроддзе таксама ведае, што калі яны прайграюць, то гэта будзе можа азначаць для яго вялікія праблемы палітычныя. Ну, а можаш крыху распавесці, што можа здарыцца, калі вось Рафал прайграе? Для платформы перамога Караля Наўродскага вельмі небяспечная ў тым сэнсе, што, па-першае, яны не давязуць увогуле ніякія свае абяцанні ўвогуле. У іх нават не будзе шансаў, нават калі б яны вельмі хацелі. Гэта па-першае. Па-другое, сярод журналістаў, напрыклад, якія працуюць з гэтымі палітыкамі ўжывую, яны кажуць, што
Кароль Наўродскі можа быць нават горшым у супрацы з урадам, чым Анджэй Дуда. Так, бо Анджэй Дуда, ён усё ж таки змог стаць крыху незалежным ад сваёй партыі, так, ад права і справядлівасці. У той жа час Кароль Наўродскі гэта чалавек, які не мае ўвогуле свайго ніякага заплеча. Ён увогуле не палітык, так, і ён будзе проста адданы на волю кіраўніцтва партыі, ну, перадусім, канешне, Ярослава Качынскага. Ну і, дарэчы, Дональд Туск таксама даў выраз гэтаму, дазволіўшы сабе непасрэдна заатакаваць у сваёй прамове Кароля Наўродскага, бо ён сказаў, што ён бы нават не дазволіў бы апекаваць хамяком, так, Каролю Наўродскаму. Ja bym mu chomika pod opiekę nie zostawiła. Co pan mi o wnukach czy dzieciach? На што Кароль Наўродскі ў той жа вечар адказаў, зрабіўшы фатаграфію з хамяком на руцэ і апублікаваўшы яе ў твітары. Вось можам паказаць. Адказ добры, адказ так, абсалютна добры і чаканы, насамрэч. Окей, прамова Рафала Часкоўскага. У адным з мінулых выпускаў мы казалі, што Рафал Часкоўскі, ну і я заўсёды казаў, што ён не вельмі добры аратар. Я пацвярджаю свае словы. Ну, скажем так, ну, я крыху засынаў. Але па змесце ў мяне пытанняў няма. Так, то бок ён вельмі шмат казаў пра гаспадарку, то бок эканоміку, пра бяспеку, што гэта вельмі важна. Была зробленая дэкларацыя, якую можна ацаніць як такое падмірванне Дональду Трампу, дзе ён паабяцаў, што і зробіць усё ад яго залежнае, каб Польшча выдаткавала мінімум 5% ВВП на оборону. Tak? No, to w kontekście dzisiejszej sytuacji to wielmi ważne. Ale musimy wzmacniać naszą armię. W 2026 roku powinniśmy dojść do 5% PKB na naszą armię, drodzy Państwo. Калі я глядзеў прамову Рафала Часкоўскага, то трэба аддаць яму належна, ён папрацаваў з нейкімі дарадцамі, якія, напрыклад, выразна падказалі яму, што трэба пазбавіцца слова паразіта, пра якое некалі ўзгадваў, то бок слухаючы. Так? Гэтым разам прамова была даволі роўная, але праз тое, што яна была доўгая, то ў сярэдзіне ён крыху пачаў плыць і пачалося слова слухаючы. Я налічыў 3 ці 4 разы. Што ў яго за слоган? Цała Polska naprzód. То бок уся Польшча наперад. На мой погляд, слоган крыху слабаваты, але окей, але з ім ужо здарылася прышпільная сітуацыя. Права і справядлівасць выкупіла домен, які называецца całapolskanaprzód.pl. І калі мы выводзім на гэтую старонку, то яна накіроўвае нас на старонку Ярослава Качынскага ў твітары. Ладно, это добры байт. То бок гэта вельмі добра. Гэта, сапраўды, калі вось проста адкінуць увогуле сімпатыі ці антыпатыі, так, то гэта проста геніяльны маркетынгавы ход, так, скажем так. Слухай, вось ты ўжо сказаў пра твітар Ярослава Качынскага, давай да піса і перайдзем. Галоўнае, што адбылося, гэта твітар Ярослава Качынскага, які ён распачаў якраз у дзень канвенцыі Часкоўскага. Так, гэта, дарэчы, проста таксама геніяльна. Гэта, насамрэч, у чарговы раз паказвае, што піс заўсёды быў і ёсць добры палітычны маркетынг. Раніца 7 снежня ў суботу, калі усе СМІ, усе журналісты, уся Польшча чакала на пачатак конвенции громадянской платформы в Глевицах, у Твиттере был опубликован пост, твит «Dzień dobry państwu» z tej strony Ярослав Качынскі, так? Ярослав Качынскі, які ўвогуле не карыстаецца амаль што соседкамі, вырашыў вось зрабіць такі дэбют. Я не веру, і ніхто, здаецца, не верыць, што сам Ярослав Качынскі вядзе сваю старонку, гэта робіць адпаведныя ілюзіі, але гэта спрацавала. Было нават відэа на Ютубе піса, як Ярослав Качынскі пачынае гэты твітар. Так, нібыта Ярослав Качынскі сам гэта робіць, так, але, скажем так, ход геніяльны і, дарэчы, не патрабуе ніякіх выдаткаў, грошаў, так? Просто вось, але быў створаны інфаповад, усе пра гэта казалі, і, у нейкай ступені гэта адцягнула увагу ад конвенцыі грамадзянскай платформы. Окей, а што з кандыдатам? Кароль Наўродскі. Усё, што я бачу навіны пра яго, гэта як ён праводзіць нейкія спартовыя, не ведаю, трэнінгі, бегае дзесьці, на сілоўні там прапануе камусьці схадзіць. Кароль Наўродскі рашыў ударыць у спорт.
Ось. Ну, ён чалавек звязаны са спортам, так, мы шмат разоў казалі, што ён вельмі любіць бокс і ўвогуле сябруе, скажем так, з рознымі відамі спорта. Усё выглядае так, што вось адсутнасць праграмы, якую дагэтуль ён не прадставіў, і ён кажа журналістам, што недзе толькі ў студзені, калі афіцыйна пачнецца перадвыбарчая кампанія, будзе апублікаваная ягоная праграма, але каб усе, скажем так, не сумавалі, ось, то ён арганізоўвае прабежкі, баксуе, там бегае па лясах, ну і так далей. Ну, паказвае сябе такім, скажем так, Роккі Бальбоа. Слухайце, можа гэта спрацаваць, бо наколькі я ведаю пра Польшу, тут вось гэтыя ўсе штукі, ты потым хадзіць на сілоўню, прабежкі, здаровы лад жыцця, гэта папулярна даволі. Раней ці пазней з'явіцца пытанне. Окей, спадар бегае, спадар добра бегае, ось, але што вы будзеце рабіць як прэзідэнт? Праз пару месяцаў дакладна грамадству трэба будзе ўжо паказаць і падаць нешта іншае. Давай перайдзем да іншых кандыдатаў. Што там з Шымоном Галоўнем? Што па-за тым, што ён у скандале з калегіум Хуманам? Некаторыя палітычныя назіральнікі і каментатары называюць яго ўжо такім гамлетам польскай палітычнай сцэне. Што гэта азначае? Ну, то бок такі бедны, няшчасны, пакінуты ўсімі, вечна сумны. Ось. Шымон Галоўня – гэта той чалавек, які крыху разбазарыў усю сваю падтрымку. Ну, пра гэта ўжо размаўлялі. Так. У дадзены момант ягоная падтрымка ў розных апытаннях зафіксавалася на ўзроўні там, ад 4 до 7, скажем так, адсоткаў прыкладна. То бок, ну, гэта нашмат менш, чым ён здабыў 5 гадоў таму, ці хацеў бы здабыць гэтым разам. Некалькі дзён таму у адной з прамоваў ён сказаў такі сказ, дзе ўжыў акрэсленне, што гэтыя кандыдаты, якія вось ягоныя апаненты, гэта кандыдаты польскі, то бок паловы Польшчы. Ягоныя апаненты раскруцілі гэты выраз так, што нібыта вось ён там абражае Польшчу, там ці абражае кандыдатаў, называючых палякамі. Ось, насамрэч, я некалькі разоў праслухаў гэты ягоны выступ, які там быў на 2-3 хвіліны. І насамрэч ён там не сказаў нічога крамольнага. Так? Ён хацеў падкрэсліць менавіта тое, што Рафал Часкоўскі будзе, калі выйграе, то будзе прэзідэнтам сваёй паловы Польшчы, так? То бок ліберальнай часткі грамадства. Калі Караль Наўроцкі, то ён будзе толькі для кансерватараў добры. А ён хацеў бы быць добры для ўсіх. Такім сапраўдным прэзідэнтам, прэзідэнтам усёй Польшчы. Так? Ось, дарэчы, 7 снежня, калі была канвенцыя ў Глівіцах грамадзянскай платформе, а Ярослав Кашынскі разам са сваёй коткай Фіонай страчыў твіты ў твітары. У гэты жа дзень адбылася канвенцыя Шымона Галоўня, што насамрэч было для мяне даволі дзіўным рашэннем, бо вядома было, што ўся ўвага будзе скіраваная на Глівіца. Як справа ў Славаміра Мэнцэна, прабачце. Калі гаворка пра Славаміра Мэнцэна, то ён, як заўсёды, актыўны па-першае, ён вельмі актыўны ў інтэрнэце. Ён там мільён на тыктоку сабраў ці нешта такое? Здаецца, што так. Так, ось, здаецца, што так. І я казаў яшчэ даўным-даўно на адным з нашых першых выпускаў, што хлопцы з канфедэрацыі вельмі добра ўмеюць у інтэрнэт. Апошнія тыдні вельмі гучная справа з такой арганізацыі, якая называецца «Апошняе пакаленне». Гэта вось тыя экаактывісты, якія прыклеіваюць свае далоні на вуліцах гарадоў. Варшава цягам апошніх пары тыдняў амаль штодзённа сутыкаецца з гэтай сітуацыі. Яны перакрываюць вялікія магістралі аўтамабільныя, праз гэта вялікія... Так, вялікія магістралі, Вісластраду і іншыя. Ну, карацей, блакуюць рух у горадзе. З боку людзей, канешне, вялікая незадаволенасць. Ось, ужо даходзіла да сутычак, ось, калі людзі там спрабавалі там, іх там не тое, каб біць, ось, але там адцягнуць сілай з вуліцы. Канешне, ва ўсё гэта ўмешваецца паліцыя. Ну і, скажем так, я бы не сказаў, што метады гэтых маладых людзей добра дзейнічаюць на грамадства. Маю увагу звярнула адна графіка, апублікаваная канфедэрацыяй, дзе яны спрабавалі заатакаваць апошняе пакаленне і Рафала Часкоўскага. З аднаго боку паказана, што Рафал Часкоўскі здае ў арэнду апошняму пакаленню нейкія памяшканні ў Варшаве, як пад офіс, так, за невялікія грошы. З іншага боку мы можам пабачыць Славаміра Мэнцэна і напісана, што ён здэлегалізуе апошняе пакаленне. У мяне ёсць проста адно пытанне.
Я таксама вельмі прашу нашых гледачоў, калі вы знойдзеце адказ на гэтае пытанне, то калі ласка пішыце. Ёсць такая занятная кніжачка, яна называецца «Конституцыя Rzeczy Посполитой Польskiej». Ось, калі нехта з вас знойдзе там пункт, дзе будзе паказана, якім чынам прэзідэнт можа дэлегалізаваць кагосьці ці нешта ў Польшчы, то буду вельмі вам удзячны. Бо, на маю думку, у прэзідэнта проста няма такіх паўнамоцтваў. Не толькі канфедэрацыя, конечно, такія рэчы робіць. Усе палітычныя сілы падчас прэзідэнцкай кампаніі у абяцаннях крыху дабаўляюць паўнамоцтвам прэзідэнту, а я буду заўсёды паўтараць, што Польшча гэта не прэзідэнцкая рэспубліка. Ну і апошняе, што я хацеў бы абмеркаваць, напэўна, гэта вынікі новай апытанкі, па якой Рафал Часкоўскі ўсё яшчэ перамагае на выбарах, але Караль Наўродскі добра скарачае гэты разрыў, і быццам бы ён вельмі бадзёра набірае новыя пункты. Калі добра памятаю, у Караля Наўродскага ў дадзены момант 32, нешта каля гэтага адсотка. Ну, там быццам бы, што ў другім туры скараціўся разрыў з 13 пунктаў да 9, мне падаецца. Мы ў дадзены момант назіраем то, што павінна адбывацца. Караль Наўродскі быў незнаны людзям, невядомы людзям. І ў дадзены момант адбываецца кансалідацыя базы. Ось, пісоўскі электарат ўсё больш і больш даведваецца пра такога кандыдата, а на мою думку, ну, не можа быць у кандыдата права і справядлівасці падтрымка меншая, чым у самога права і справядлівасці. Так? А мы памятаем, што ў права і справядлівасці ў апошнім месяцы падтрымка на ўзроўні, ну, прыкладна 30-32%. Вось, прыкладна да такога ўзроўня, ну, дакладна павінна вырасці падтрымка ў Караля Наўродскага. Дадзены момант, это яшчэ зарана, каб рабіць нейкія высновы па апытанках. Так? Трэба назіраць не на канкрэтныя апытанкі, а трэба назіраць на тренды. Ось, калі там цягам, скажем так, 2-3 тыдняў будуць розныя пытанні, і будзем глядзець, як гэтыя графікі рухаюцца ў адзін ці другі бок. Пакуль што яшчэ рана. Пакуль што яшчэ грамадзянская платформа перамагае. Вось гэтыя пытанні, которые ў дадзены момант, яны насамрэч не маюць нічога супольнага з тым, што будзе ў траўні праз 6 месяцаў. Дзякуй, што вы паглядзелі гэты выпуск. Праз тыдзень будзе каляда, і мы рыхтуем для вас спецыяльны выпуск. Таму заставайцеся з намі, калі ласка, подписывайтеся на нас, пакідайце каментары, падабайкі і не забывайцеся падтрымліваць нас на сервісе Buy Me Coffee, дзе вы можаце ці зрабіць аднаразовы донат, ці нават выкупіць штомесячную падпіску. Мы будзем вельмі рады і вельмі вам удзячныя. Скажы, што мы будзем выходзіць усе святы. І дадаткова нагадваю, што мы будзем выходзіць ва ўсе святы. То бок 25 снежня выйдзе выпуск на каляды, а 1 студзеня я ведаю, што гэта вельмі цяжкі дзень, але пасля абеда чакайце на свой эфіры. Мы будзем з вами. До сустрэчы. І 8. І 8, дакладна, таксама. Прэзідэнцкая кампанія ў Польшчы бурліць, нягледзячы на тое, што не трэба было так рабіць. Кандыдат у прэзідэнт. Што ж мне за інтанацыя какая дзебільная, да? Незалежны кандыдат Караль Наўродскі. Мы гэта вырежем, хорошо? Серьезную лыч трэба зрабіць. Расплакался. Незалежнасць у вока потрапіла.